Будаўніцтва школы ў мікрараёне Хутар у Гомелі блізіцца да заканчэння. Зараз вядуцца маштабныя работы па добраўпарадкаванні. Не засталіся ў баку ад галоўнай будоўлі года і супрацоўнікі ўпраўлення следчага камітэта па Гомельскай вобласці. Сёння яны дапамагалі разгружаць мэблю і абсталяванне, якія хутка запоўняць вучэбныя класы. Для некаторых валанцёраў ад сілавога ведамства гэта не проста дапамога. Іх дзеці 1 верасня адправяцца менавіта ў гэтую ўстанову адукацыі. И сотрудники Следственного комитета просто не имели права остаться в стороне и решили принять участие в выполнении более силовых погрузочно-разгрузочных работ и оказать помощь таким образом как строителям, так и педагогам Новобелецкого района, города Гомеля. Строительство этой школы невозможно переоценить. Это такой социально значимый объект в нашем районе, с которым будет развиваться и спортивная структура, и очень много молодых семей в этом районе. И поэтому это долгожданное открытие. Все его ждем с нетерпением. Поэтому с энтузиазмом откликнулись на оказание помощи. Следчыя адзначылі, што калі спатрэбіцца, гатовыя арганізаваць яшчэ адзін працоўны дэсант у новую школу.